Лабараторная работа нумар 6. Вывучэнне паралельнага злучэння праваднікоў. Абсталяванне. Крыніца току, два рэзістары з розным супраціўленнем, амперметр, вальтметр, ключ, злучальныя правады. Збіраем ланцуг, не ўключаючы вальтметр. Паралельнае злучэнне прадугледжвае дзве агульныя кропкі падключэння спажыўцоў. Адну пару правадоў падключаем разам да клемы амперметра, другую пару правадоў падключаем разам да клемы ключа. Замыкаем ключ. Вымяраем сілу току. Ці можна сцвярджаць, што ток з такой сілай працякае па кожным з рэзістараў і чаму? Паралельна, без разрыву ланцуга падключаем вальтметр да пунктаў М і N. Вымяраем напружанне. Напружанне на якім з рэзістараў вымярае вальтметр. Прымяняючы закон Ома да разгалінаванага ўчастку Mn ланцуга з паралельным злучэннем рэзістараў, вызначце супраціўленне гэтага ўчастка. Устанаўліваем пашпартнае значэнне супраціўлення першага рэзістара. Устанаўліваем пашпартнае значэнне супраціўлення другога рэзістара. Па формуле вылічыце значэнне супраціўлення ўчастка Mn ланцуга з паралельным злучэннем рэзістараў. Параўнайце разлічанае значэнне з супраціўленнем участка, знойдзеным па выніках вымярэнняў. Зрабіце вывад. Выключаем з ланцуга вальтметр, уключаем амперметр у разрыў ланцуга паслядоўна з першым рэзістарам паміж пунктамі М і К першага ланцуга. Вымяраем сілу току ў першым рэзістары. Уключаем амперметр у разрыў ланцуга паслядоўна з другім рэзістарам паміж пунктамі М і Л першага ланцуга. Вымяраем сілу току ў другім рэзістары. Параўнайце значэнне сілы току ў неразгалінаванай частцы ланцуга і значэнне сілы токаў у асобных рэзістарах. Зрабіце вывад. Як злучаны спажыўцы электрычнай энергіі ў вашай кватэры? Чаму? Чаму роўнае супраціўленне ўчастка ланцуга, які змяшчае N паралельна злучаных аднолькавых рэзістараў супраціўленнем R1 кожны? Чаму паралельнае далучэнне да ўчастка ланцуга дадатковага рэзістара змяншае супраціўленне ўчастка?